Вітаем вас, сябры, у жывым эфіры праграма «Добрай раніцы Беларусі» у студыі Тэо і Вольга Рыжыкова. І сёння чацвер, это значыць, што трэба складаць планы на выхадныя. Ну, як заўсёды, у гэтым нам дапамагае наш культурны гід Наталья Бібікова. Наталья, добрай раніцы. Добрай раніцы. Добрай раніцы, Тэо, Воленька. Добрай раніцы, паважаныя тэлегледачы. Так. Наташа, ну куды ты хадзіла? Што бачыла? Што параеш нашым тэлегледачам? Я зараз параю самае моцнае ўражанне за апошні час. Гэта прэм'ера у купалаўскім «Рэвізор» у пастаноўкі Мікалая Пенігіна. Зараз усё раскажу. Паважаныя тэлегледачы, такая цёплая у нас зіма зараз. Самы час гуляць на свежым паветры і наведаць прыгожыя утульныя залы тэатраў. А я вам у гэтым падарожжы дапамагу. Адразу пачну з цудоўнай навіны. Хтосьці з вас пойдзе на неверагодны спектакль па п'есе вялікага Шекспіра «Утаймаванне свавольнай». Насамрэч, я паддала адразу квіткі таму, хто першы датэлефанаваўся і сказаў пераклад гэтай назвы на рускую мову «Утаймаванне свавольнай». Але ўсё ж такі не будзем мяняць правілы. Пытанне будзе іншае. А для тых, хто не знаёмы так добра з беларускай мовай, у дакладню гаворка ідзе пра украшэнне страпцівай тэатра імя Максіма Горкага. Петруча і Катарына – дзве яркія індывідуальнасці, якія сутыкнуліся на бязмежных прасторах сусвету. Мужчына і жанчына часоў стварэння свету, увасабленне двух пачаткаў, якія знаходзяцца ў пастаянным змаганні, але немагчымых адзін без аднаго. У ролі двараніна з Вероны, які не пабаяўся уступіць у сутычку самай сварлівай з дзяўчат Паду, і вы ўбачыце Сергея Чакірэса, а неверагодную энергію, смеласць, шчырасць, усе тыя каштоўныя якасці, якія Шекспір уклаў у характар Катарыны, увасабляе на сцэне Вераніка Пляшкевіч. Спектакль музычны, што звычайна для тэатра імя Максіма Горкага, і ў сувязі з гэтым вось маё пытанне. Назовіце, калі ласка, імёны стваральнікаў гэтай пастаноўкі, рэжысёра і кампазітара. Тэлефануйце, правільна адказвайце і збірайцеся на яскравы спектакль 8 лютага. Ну а 4 лютага я і Вялікі тэатр Беларусі запрашаем вас на балет «Карсар». Буйства стыхіі, шум набягаючай хвалі, белае сонца Грэцыі. Артысты Вялікага тэатра змагаюцца за любоў, свабоду і шчасце. Прэм'ера спектакля адбылася не так даўно. Пастаноўшчык Вячаслав Хамякоў, балетмайстар Марыінскага тэатра, дадаў да класічнай харэаграфіі Петупа новыя аўтарскія элементы, зрабіў адносіны герояў на сцэне зразумелымі для гледача, выбудаваў больш выразную сюжэтную лінію і тым самым надаў балету новы нечаканы каларыт. Марскія далі, шматаблічны ўсход, смелы высакародны карсар, чароўная гульнара, гісторыя сяброўства і здрады, апраўленая адвечнай тэмай усепераможнага кахання, пагоні, паядынкі, яркасць фарбаў, пачуцці ў нас столькі захопіць вас, што 2,5 гадзіны праляцяць як адно імгненне. І яшчэ адзін анонс, той самы. У мінулую суботу на галоўнай драматычнай пляцоўцы краіны ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы адбылася громкая прэм'ера. Мікалай Пенігін прадставіў публіцы смелую, яркую, не страціўшую сваёй вастрыні і актуальнасці камедыю Мікалая Васильевича Гоголя «Рэвізор». І гаворка герояў камедыі, і неверагодная экспрэсія, з якой увасабляюць на сцэне іх вобразы артысты купалаўскага тэатра, не пакідае месца для абыякавасці. Па словах Мікалая Пенігіна, праўдзівымі героямі камедыі «Рэвізор» з'яўляюцца страх і смех. Дзякуючы моцнаму напалу пачуццяў і акцёрскаму майстэрству у гэтай пастаноўцы і страх, і смех практычна адчуваюцца. Гэта трэба бачыць. Паспяшайцеся, калі ласка, запасціся квіткамі. Гэта, яшчэ раз паўтаруся, абавязкова трэба бачыць. Ну а зараз давайце вітаць гледача, які першы датэлефанаваўся да нас. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Ці ёсць у нас званок? Ёсць у нас званок. Добрай раніцы, як ваше імя? Кацярына. Кацярына, вельмі прыемна. Мы з вами гаворым пра спектакль па п'есе Шекспіра «Утаймаванне свавольнай» тэатра імя Максіма Горкага. Вы гатовы адказваць? Конечно. Давайте, назовіце імёны стваральнікаў гэтай пастаноўкі, рэжысёра і кампазітара. Рэжысёр Валянціна Яранькова. Так. І кампазітар Алексей Яраньков. Так, усё праўда. Гэта такі вось цудоўны творчы сямейны тандем знакамітых рэжысёраў і кампазітараў нашай краіны. Кацярына, я вас віншую. Дзякую вам вялікі за ўдзел. Вы адправіцеся на гэтую пастаноўку, і яна вельмі цікавая, вельмі запамінальная, і жадаю вам прыемных уражанняў. Паважаныя тэлегледачы, ну а вы адпачывайце культурна разам з намі. Да сустрэчы ў наступны чацвер. Дзякуй табе, Наталья, дзякуй.